Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю. У нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Ганна Панцялеева і Дмітрий Карась. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. сёння ў праграме. Далучымся да мерапрыемстваў, што ладзіліся ў Мінску да Дня абаронцаў айчыны. Паслухаем музыку народаў свету ў выкананні навучэнцаў і педагогаў дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 10 імя Яўгена Глебава. Напярэдадні 130-годдзя з дня нараджэння Кандрата Крапівы узгадаем творчы і жыццёвы шлях народнага пісьменніка Беларусі разам з яго ўнучкай Аленай Траховіч. Разгледзім жывапісныя творы Мікалая Апіоха на выставе прымеркаванай да 90-годдзя заслужанага дзеяча мастацтва ўкраіны. Даведаемся ўсё пра вялікі канцэрт, што рыхтуе заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Аляксандр Саладуха да міжнароднага жаночага дня. Убачым, як нараджаецца сцэнічная версія народнай гісторыі пра характар, мары і кахання. Дзяўчаты ў музычным тэатры. І гэта не ўсе тэмы выпуску. Заставайцеся з намі. З першым днём вясны, вас паважаныя тэлегледачы. Няхай яна прынясе кожнаму з нас свае маленькія цуды у справах, у творчасці, у каханні і ў марах. І няхай яна будзе насычана добрымі навінамі, якімі ў сваю чаргу мы з вами таксама падзелімся. Так, на гэтым тыдні прыемная навіна прыляцела з Масквы. Вышэйшы дзяржаўны савет саюзнай дзяржавы прыняў пастанову аб уручэнні прэміі ў галіне літаратуры і мастацтва за 2025-26 гады. Ад Беларусі прэмія прысуджана галоўнаму дырыжору нацыянальнага прэзідэнцкага аркестра Рэспублікі Беларусь Віталію Кульбакову за стварэнне канцэртных праграм, якія садзейнічаюць умацаванню дружбы і ўсебаковага супрацоўніцтва дзвюх краін. Мы віншуем Віталія Рыгоравіча з высокай адзнакай яго творчасці і працягваем узгадваць цікавыя падзеі, што адбыліся на гэтым культурным тыдні. Паставы Віцебскай вобласці горад Казка, край вадзяных млыноў і радзімай цымбал урачыста распачаў рэспубліканскую акцыю «Культурная сталіца Беларусі-2026». Увесь год райцэнтр будзе жыць у рытме фестываляў, выстаў, конкурсаў і творчых праектаў. Адной з асноўных падзей, што прыме культурная сталіца, стане фінал нацыянальнага адбору да міжнародных конкурсаў 35-га фестывалю мастацтва «Славянскі базар» у Віцебску. Белтэлерадыёкампанія правядзе здымкі мерапрыемства. Падтрымаць удзельнікаў можна будзе 21 сакавіка ў прамым эфіры на тэлеканале «Беларусь-3». Паставы гэта горад, які ніколі не спыняецца і заўсёды радуе сваіх гасцей і жыхароў новымі цікавымі падзеямі. А наданне райцэнтру статусу культурнай сталіцы асаблівая нагода для гонару ўсім яго жыхарам і асабліва тым, для каго гэта малая радзіма. На гэтым тыдні краіна адзначыла свята мужнасці і патрыятызму, якое аб'ядноўвае людзей розных пакаленняў. Дзень абаронцаў айчыны і ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь. З гэтай нагоды ва ўстановах культуры па ўсёй краіне зладзілі шэраг урачыстых мерапрыемстваў. Так, у музеі гісторыі Вялікай айчыннай вайны да 23 лютага прадставілі выставачны праект «Армія, народжаная кастрычнікам». Наведвальнікам прэзентавалі амаль сотню экспанатаў, копіі арыгінальных дакументаў з архіваў і прадметы, часова запазычаныя з розных стацыянарных экспазіцый. Таксама ва ўстанове ў межах праекта «Рарытэты музея» прадставілі нагрудны знак байцу Чырвонай гвардыі і чырвонаму партызану, які належаў Рыгору Пласкову. Ён адслужыў у Чырвонай арміі 44 гады, і гэтая ўзнагарода была для яго адной з першых. Нагрудны знак быў заснаваны ў 1932 годзе ў Ленінградзе ў гонар 15-годдзя кастрычніцкай рэвалюцыі. Усяго было выпушчана 5000 экземпляраў. У калекцыі музея ён адзіны і займае асаблівае месца сярод прадметаў фонду «Полярыстыка». Знак, который хранится в нашем музее и сейчас мы представляем в нашем проекте, принадлежал Григорию Давидовичу Плоскову, генерал-лейтенанту артиллерии, который родился в Минске, здесь работал на одном из заводов, здесь же вступил в красногвардейский отряд в 1917 году. И вот вся его, так сказать, жизнь была связана со службой в армии, он участник гражданской, советско-финляндской, Великой Отечественной войны. Не проста канцэрт, а шоу для сапраўдных мужчын прапанавалі ў маладзёжным тэатры эстрады. 23 лютага сцэна ўстановы ператварылася ў мужчынскі гараж, прастору гумару, музыкі і харызмы. Святочную шоу-праграму артысты прысвяцілі Дню абаронцаў айчыны, напоўніўшы яе іранічнымі нумарамі, яркімі вобразамі і мужчынскім характарам, з цеплынёй і добрым настроем.
Ідэя з'явілася яшчэ год таму на стадыі планавання дзейнасці тэатра на бліжэйшую будучыню. Рэжысёр Вадзім Некрэвіч прадумаў канцэпцыю, падабраў рэпертуары, узгадніў з артыстамі, і літаральна за месяц да свята распачаўся рэпетыцыйны працэс. Усё павінна было выглядаць максімальна гарманічна, і правераныя часам хіты, і гучныя аўтарскія прэм'еры. Стараюсь, чтобы мои песни, я являюсь автором-исполнителем, несли что-то светлое, позитивное, какую-то надежду, даже если это лирика, чтобы она шла через свет. Прагучаў падчас канцэрта і хіт, які 20 гадоў таму атрымаў перамогу ў песні года Беларусі. Дачка ўсходу ў выкананні спявачкі Гунэш запаліла залу ўсходнімі рытмамі. Мы работаем, мы радуем своего слушателя. Мы всегда разные, все спектакли, они разноплановые. И я хочу поделиться такой радостной новостью. Вот каждый спектакль у нас полные залы, что не может не радовать. Ваши аплодисменты, танцевальный коллектив огромного таланта артисты, которые могут сделать просто невероятное. Даже когда один артист балета на сцене, это иногда настолько захватывает и настолько наполняет собой этот артист всю сцену, что просто невозможно отвести взгляд. Ну и, конечно, это огромная благодарность нашему балетмейстеру Татьяне Трофимовой за создание такого профессионального коллектива. Вядучае шоу для сапраўдных мужчын пераўвасобіліся ў супрацоўнікаў гаража. Яны прыходзяць у сваё месца сілы і нібыта прымаць у сябе зорных гасцей. Кожны дыалог быў прыпраўлены гумаром. Строится очень много на импровизации, причем как зрительской, так и актерской. Но если актерской понятно, что она для зрителей, то когда мы приглашаем зрителей, мы иногда даже не знаем, как они себя поведут. Но чаще всего это вызывает смех и как бы то, что мы хотели. Итак, дамы и господа, приготовьте свои ладони для аплодисментов, уши к зажигательным песням, а глаза к очаровательным артистам. Без лишь слоў удзячнасці і віншаванняў са святам прагучала са сцэны тэатра эстрады ў адрас абаронцаў айчыны. У кожнага з артыстаў свая сямейная гісторыя, звязаная з вялікай айчыннай або афганскай войнамі. Папа служил, папа ветеран афганских войн, он был в рядах и был дважды в этих рядах. И я очень рад, что судьба так сложилась, что папа живой, здоровый возвращался домой. Мой дедушка участник Великой Отечественной войны. Ва ўнісон працавала ўсё: касцюмы, грым, сцэнаграфія, дэкарацыі, святло. Усё гэта вынік зладжанай працы на прафесійным узроўні. У нас безусловное уважение и администрации театра, и у наших артистов к нашему зрителю. Мы понимаем, что мы не можем подвести зрителя, у нас не будет второго шанса их в себя влюбить. Поэтому мы всегда работаем на качество. С самого утра у нас идут репетиции. Шоу не павінна спыняцца. До 8 сакавіка на сцэне Палаца Рэспублікі артысты тэатра прадставяць новую праграму пад назвай «У дзяўчыны на ўме». Адчуць сонечны настрой апенінскага паўвострава на гэтым тыдні можна было ў Палацы Рэспублікі. Там адбыўся канцэрт італьянскага тэнара Алессандра Сафіна ў суправаджэнні сімфанічнага аркестра Белтэлерадыёкампаніі. Будучы выпускніком кансерваторыі ў Флорэнцыі, ён саліраваў у лепшых музычных тэатрах свету. Сёння Алессандра Сафіна спрабуе класічнае мастацтва зрабіць зразумелым простаму слухачу і называе жанру, якім працуе, оперным рокам. Разам з аркестрам у Мінску ён выканаў як творы ў гэтым жанры, так і оперныя партыі, папулярныя хіты, соул і нумары з мюзіклаў. За дырыжорскім пультам у гэты вечар быў Нікола Сімоні. Людям особенно нравится то, что Алессандро Сафина может исполнять не только классические произведения, но у него очень широкий репертуар, не только классика, не только опера, но и популярная музыка. И это, мне кажется, помогает ему коммуницировать, быть ближе к людям. На сцэне Беларускай дзяржаўнай філармоніі на гэтым тыдні гучаў канцэрт, прымеркаваны да 130-годдзя з дня нараджэння паэта Сергея Ясеніна і 110-годдзя з дня нараджэння кампазітара і піяніста Георгія Свірыдава. Галоўны дырыжор дзяржаўнага акадэмічнага сімфанічнага аркестра, народны артыст Беларусі Александр Анісімаў аб'яднаў у праграме дзве значныя фігуры рускай культуры, юбілейныя даты якіх адзначаліся ў мінулым годзе. Для нас, для музыкантов, эти два имени очень важны. И я думаю, что их соседство не случайно. Оба композитора писали музыку, которая
очень короткий был, что ли, путь до публики. Публика их сразу, эти произведения, начинала любить и хотела слушать уже не один раз, а несколько раз. Калі на адной сцэне сустракаюцца розныя краіны і эпохі, мова становіцца непатрэбнай. За ўсё гаворыць музыка. У беларускай дзяржаўнай філармоніі гучалі мелодыі, у якіх адлюстраваны подых кантынентаў, рытмы далёкіх культур і цеплыня народных традыцый. Канцэрт «Музыка народаў свету» аб'яднаў навучэнцаў і педагогаў дзіцячай музычнай школы мастацтва нумар 10 імя Яўгена Глебава. Тых, хто толькі пачынае свой шлях, і тых, хто беражліва вядзе за сабой. Пра тое, як нараджаецца гэтая гармонія, даведаўся наш карэспандэнт Алесь Мойскі. Скажите, не хвалюешься ты перед выходом на сцену, бо ведаю, что ты выходишь наступным? Я не волнуюсь, потому что я много раз был на сцене и в разных городах выступал. І правда, чому хвалявацца? Бо у школе нумар 10 існуе такое правило. Не вучні для школы, а школа для вучняў. Давайте познаёмимся и с першымі, и с другими. Канцэрты ў вялікай зале Белдзяржфілармоніі для дзіцячай музычнай школы мастацтва нумар 10 ужо сталі традыцыйнымі, але да іх вядзецца старанная падрыхтоўка са шматлікімі рэпетыцыямі. Праграма «Музыка народаў свету» з'яўляецца любімай у слухачоў. Сімвалічна, што яна прагучала да юбілею, бо сёлета творчы калектыў установы адзначае сваё 55-годдзе. Вначале это было 2 инструмента – фортепиано и баян. А сейчас у нас обучение происходит на 25 инструментах. И даже такие редкие, как арфы. Практически ни в одной школе музыкальной в городе, например, я не знаю. Но вот мы рискнули. И вы знаете, что процесс пошел и очень хорошо, очень успешно. Количество разных прибавилось коллективов, очень много ансамблей. Бурно развиваются цимбалы, национальный инструмент. Это очень замечательно, и мы радуемся этому. И поступление активное. Сёлета на канцэрт завіталі шматлікія дзеячы культуры Беларусі, сем'і вучняў і звычайныя аматары музыкі. Школа падтрымлівае добрыя сувязі з Беларускім саюзам кампазітараў. У свой час разам з дзецьмі выступалі Валерий Иванов, Игорь Лучанок, Эдуард Зарыцкі и, вядома, Яўген Глебаў. Сегодня мы пришли сюда слушать все, что делается в 10-й школе. 10-я школа носит имя Евгения Глебова. И в этом смысле нам будет очень приятно, если там будет исполняться в том числе музыка Глебова. Поэтому я очень рада. Открыла канцэрт румба Яўгена Глебова у выкананні узорнага аркестра народных інструментаў 10-й школы пад кіраўніцтвам Ірыны Каленчыц. Многія настаўнікі, якія прынялі ўдзел у канцэрце, самі з'яўляюцца выпускнікамі школы. Сёння яны кіруюць узорнымі аркестровымі і харавымі калектывамі, рыхтуюць лаўрэатаў міжнародных і нацыянальных конкурсаў, якія пасля з настаўнікамі играюць разом на одной сцене. Каждый педагог готовит своих учеников, у них есть свои партии, у кого-то первая, вторая, и мы с ними на уроках их репетируем. Потом мы собираемся небольшими группами. И уже перед самим концертом мы собираемся, и репетиции 3 мы это все соединяем. И так получается наш оркестр. У кожнага выкладчыка быў свой шлях у школу, які ў Віктара Енза, які падрыхтаваў па класе балалайкі для канцэрта Івана Калініна. І той у дуэце з Андреем Сіваковым выканаў варыяцыі на тэму венгерскага чардаша. Еще будучи студентом 2-го курса, академия рядышком, школа рядышком, я зашел в школу, пришел в кабинет директора Куницкой Тамаре Артемовне. Ну и представился, что вот я студент, и я бы очень хотел работать в вашем коллективе по классу балалайка. И вы знаете, Тамара Артемовна поверила. И вот благодаря Тамаре Артемовне с 91-го года я совместитель, с 93-го я уже по окончанию академии на основной работе. И вот больше 30 лет преподаю балалайку.
Некалькі гадоў таму 10-я музычная школа атрымала спецыяльную прэмію прэзідэнта Рэспублікі Беларусь дзеячам культуры і мастацтва. А сёлета ў канцэрце прынялі ўдзел стыпендыяты спецыяльнага фонду прэзідэнта па падтрымцы таленавітай моладзі, якіх ва ўстанове больш за 2 десяткі. Магчыма, калі-небудзь сярод іх будуць і ўдзельнікі ансамбля цымбалістаў музыкі. Выступление достаточно большое. Мы очень в разные места ездили. В филармонии в прошлом году, в этом году мы исполняем испанский танец, в прошлом году исполняли мазурку. Праграма «Музыка народаў свету» дэманструецца больш за 20 гадоў, але кожны раз яна напоўнена новымі нумарамі, прэм'ерамі і сюрпрызамі для гледача, як выступленне вучаніцы з Ірана, а яе пазукі, з якой працаваў кіраўнік старэйшага хору вучняў Алексей Клімович. С АЕ мы занимаемся вот уже 4 года вместе и готовим различные произведения. И зная, что будет этот концерт «Музыка народов мира», мы решили попробовать свои силы вот в прекрасном таком замечательном произведении «Ава Мария» Качини. Сярод вучняў школы і кітайскія юныя музыканты, таму не дзіўна, што ў канцэрце можна было пачуць і творы кампазітараў паднябеснай, а таксама балканскія, аргентынскія, італьянскія мелодыі. У новых інструментальных і харавых варыянтах прагучалі і вядомыя сачыненні, якія сталі шэдэўрамі сусветнага мастацтва. Разнастайнасць стыляй і нацыянальных культур адчулі ў гэты вечар слухачы ў Белдзяржфілармоніі, сярод якіх Алесь Мойскі і Віктар Масальскі, спецыяльна для культурнага тыдня. На яго працоўным стале заўсёды дзясяткі твораў, якія рыхтуюцца да друку. Учора віншаванне 60-годдзям прымаў пісьменнік, дырэктар выдавецтва «Мастацкая літаратура» Алесь Бадак. Ён нарадзіўся ў вёсцы Туркі на Ляхавічыне, дзе ў школе ў 6 класе пачаў пісаць вершы. Пасля быў філфак БДУ, праца ў «Ліме» і «Звязде», шматлікіх літаратурных часопісах. І вось ужо больш за 10 гадоў Алесь Мікалаевіч з'яўляецца дырэктарам выдавецтва «Мастацкая літаратура», але не забываецца на ўласную творчасць. Працуе над новай аповесцю і над адным радком можа думаць некалькі месяцаў. Кожны твор, ці это проза, ці это паэзія, ён мае пэўны рытм. І калі ты не знаходзіш гэты рытм, цяжка пісаць. Я доўга не мог знайсці рытм аповесці «Адзінокі васьмікласнік хоча пазнаёміцца». І потым мне ў галаву чыста выпадкова прыйшла фраза «Я збіраю шарыкавыя аўтаручкі». Проза, але дуже часто ёсць спецыфічны рытм пэўны. 5 сакавіка літаратурная грамадскасць адзначыць 130 год з дня нараджэння народнага пісьменніка Беларусі Кандрата Крапівы. Вядомы галоўным чынам сваёй хвосткай, зразумелай кожнаму сатыры ў якасці псеўданіма, ён узяў назву «Пякучай расліны». Вось і сёння яго героі і акалічнасці, узятыя быццам бы з мінулага стагоддзя, актуальныя як ніколі. Да юбілею класіка беларускай літаратуры ў Нацыянальнай бібліятэцы прэзентавалі кніжна-дакументальную выставу «Кандрат Крапіва. Шлях да неўміручасці». Экспазіцыю складаюць звыш 80 экспанатаў. Гэта унікальныя фотаздымкі, копіі архіўных дакументаў, перыядычныя і нават нотныя выданні. Архіўныя матэрыялы раскрываюць розныя аспекты дзейнасці пісьменніка і паказваюць шырокі жанравы дыяпазон яго твораў. Гэта выстаўка падрыхтавана сумесна з Нацыянальным архівам Рэспублікі Беларусь і прадстаўлены копіі дакументаў архіўных. Першы дакумент, з якім мы сустракаемся тут, гэта пасведчанне, такая выпіска з метрычнай кнігі за 1896 год, у якой паведамляецца, што нарадзіўся хлопчык у сям'і Атраховічаў, і яго назвалі Кандрат. Кандрат Крапіва пражыў амаль 95 год. Жыццё доўгае, трагічнае, але безумоўна шчаслівае. Ён быў аўтарам баек і сатырыкам, але пісаў драмы. Прайшоў 4 вайны, стаў вучоным і нават пабываў у складзе беларускай дэлегацыі на першай сесіі Генасамблеі АОН. Гумарыст і сур'ёзны навуковец. Ён быў у душы яшчэ і рамантыкам. Любіў свой квітнеючы яблыневы сад, рыбалку і коней. Быў страсным іграком, але гуляў толькі ў шахматы. Праседжваў за дошкай, вырашаючы найскладанейшыя задачы, але заўсёды знаходзіў час для блізкіх, жонкі, дзяцей і внукаў.
Якім ён быў дзядулем, як знаходзіў герояў сваіх твораў, а таксама адкуль у Кандрата Крапівы такая моцная любоў да слова, напярэдадні юбілею народнага пісьменніка Беларусі раскажа яго ўнучка Алена Атраховіч. Алена Ігоровна, вітаем вас. Вы сёння ў нашай студыі не толькі з кнігамі, але і амаль музейным экспанатам. Вы правильно сказали, гэта сапраўды музейны экспанат. Гэта шклянка Кандрата Крапівы, з якой ён любіў піць гарбату. Вы бачыце, тут ёсць падшкляннік. Калі ён працаваў, ці там увечары, калі там можа чытаў нешта, ўсё, шкляначка гарбаты побач была і уже дапамагала засяродзіцца неяк со сваімі думкамі. А вось калі вы стваралі кнігу да аднаго з юбілеяў Кандрата Крапівы, шлях да неўміручасці, ці шмат новага нешта адкрылі для самой сябе? Па-першае, я убачыла дакументы, якія датычыліся 1913 года. Гэта ў нашым гістарычным архіве ёсць фотаздымак Кандрата Крапівы, які зроблены, калі ён закончыў вучобу ў вучылішчы у Койданаве. І тады ён быў такі ў яго момант у жыцці. Ён звяртаецца ў мінскую мужчынскую гімназію і з просьбай, каб яму дазволілі здаць на сённяшняй мове, мы б сказалі, кваліфікацыйны экзамен на годнасць народнага настаўніка. І да гэтага прашэння трэба было далучыць фотаздымак. І гэты фотаздымачак там падколаты да гэтага прашэння. Пэўным адкрыццём з'явіліся лісты. Лісты майго дзядзькі Барыса Атраховіча, старэйшы сын Кандрата Крапівы, які загінуў падчас Сталінградскай бітвы ў 1942 годзе. Лісты з фронта. А сам Кандрат Кандратович гэтыя лісты аддаў у Акадэмію навук. І я ўжо уважліва прачытала гэтыя лісты якраз ужо ў Акадэміі навук. І гэта мяне натхніла яшчэ на адзін учынак такі, акрамя кнігі. Радыёспектакль па гэтых лістах, пісьмы вернутыя з небыцця, і ён захоўваецца ў фондах радыё. І яго час ад часу у эфіры мы можам пачуць. Вы узгадалі вайну, сам жа Кандрат Кандратович прайшоў 4 вайны. І як гэта адбілася на яго творчасці? Да, так і было. Прычым ён жа удзельнічаў у баявых дзеяннях. Быў канкрэтна у пекле на фронце. У Першую сусветную вайну ён быў на румынскім фронте, якраз дзе самая такая, ну, як кажуць, мясарубка была. І ён успамінаў некалькі эпізодаў, дзе ён мог бы і загінуць. Пасля ён удзельнічаў у ваенным паходзе за вызваленне Западнай Беларусі, таксама за зброяй у руках. Пасля была фінская вайна, лінія Маннергейма і апошняя Вялікая Адчынная вайна, дзе ён быў як ваенны карэспандэнт. Як ён успамінаў, даводзілася і у баявых дзеяннях удзельнічаць, і з акружэння выбірацца. Адным словам, ну, усё перажыў. Акрамя таго, ён яшчэ ў мірны час служыў у арміі. Ён жа меў ваеннае званне маёра. Я добра памятаю, як ён пра гэта гаварыў, што армія вельмі загартавала яго характар. Ён нейкі дэвіз такі ўнутраны, аднойчы падзяліўся, меў. Ён казаў, я салдат. Для большасці Кандрат Крапіва гэта байкі, сатырычныя, смешныя, але кажуць, што сам Кандрат Кандратович не вельмі сур'ёзна ставіўся да менавіта гэтай творчасці, да баек. Не зусім так. Канешне, ён да ўсяго ставіўся сур'ёзна. Вось такой рысы, як павярхоўнасць, ніколі ў яго не назіралася. Таму і да баек, канешне, ён вельмі сур'ёзна ставіўся. Но я хочу сказаць, што яго байкі, гэта ж не проста пасмяяцца. Яны якраз такі краналі вельмі глыбокія такія з'явы жыцця, але яны незмрочныя, яго байкі. Вось пагадзіцеся са мной, правда? Яны аптымістычныя.
Потому что, ён все-таки был оптимист. И он верил, что можно поправить эти адмоўныя з'явы. Мы пачыналі з музейнага экспаната, а ці увогуле магчыма стварэнне музея Кандрата Крапівы? У Кандрата Кандратовича застаўся велізарны архіў. Ён адпавядае ўсім патрабаванням музейнай калекцыі. Але архіў такі разрознены. Значная частка ёсць у Акадэміі навук. Там і рукапісы, і пісьмы, яго нататкі нейкіх твораў. Адным словом, там некалькі тысяч адзінак захоўвання. І вельмі значная частка, практычна ўсё, што заставалася, мы аддалі у Дзяржаўны музей гісторыі беларускай літаратуры. Там фонд просто, я кажу, некалькі тысяч адзінак захоўвання і там. Гэта ўжо практычна музейная калекцыя. Некаторыя экспанаты ёсць у музеях літаратурных іншых, напрыклад, у музеі Янкі Купалы, у музеі Якуба Коласа, у гістарычным архіве. Таксама ёсць у нас архіў музея літаратуры і мастацтва, і там ёсць. Я ўсё ж таки спадзяюся, што можа атрымаецца. Летапісец эпохі. У Нацыянальным мастацкім музеі Рэспублікі Беларусь на гэтым тыдні прэзентавалі выставу «Шляхамі часу» да 90-годдзя з дня нараджэння мастака. Рэтраспектыву жывапісу заслужанага дзейча мастацтва Рэспублікі Беларусь Мікалая Апіока. Яго творчасць мужная і адначасова паэтычная, прыцягвае шырынёй ахопу гісторыі беларускага народа і значных падзей сучаснасці. Вайна і мір, чалавечыя лёсы, гістарычныя асобы, сельскае жыццё – ключавыя тэмы, якія хвалююць майстра. Яго работы адрозніваюцца складанасцю кампазіцыі, аўтарскім бачаннем, яскравым каларытам, філасофскім аналізам і вобразнасцю. Увазе наведвальнікаў больш за 90 работ. Тэматыка прадстаўленых твораў разнастайная. Гэта і цяжкія будні Вялікай Адчыннай вайны, і жыццё сучаснай беларускай арміі, пакаранне космасу і бытавыя замалёўкі. Я люблю портрет от природы, наверное, от природы, потому что я еще в 5 классе поставил задачу, если я когда-нибудь поступлю в какое-то учебное заведение, то я обязательно нарисую всех людей мужского пола и женского, которые вернулись с войны. У музеі гісторыі беларускага кіно адкрылася выстава «Святло намаляванага дзяцінства». Яна прысвечана 55-годдзю айчыннай анімацыі. Экспазіцыя ўключае як работы беларускіх мастакоў-аніматараў, так і прадметы з фондаў установы, Нацыянальнага архіва і кінастудыі «Беларусьфільм». Гэта арыгінальныя эскізы, сцэнарыі і афішы, якія дапамогуць наведвальнікам лепш зразумець працэс стварэння мультфільмаў. Часовая экспазіцыя пабудавана па тэматыках храналагічнаму прынцыпу, дзе распавядаецца пра гісторыю беларускай анімацыі, яе станаўленне, пра першыя мультфільмы, пра нашых беларускіх аніматараў, а таксама мы расказваем пра тое, як ствараецца мультфільм. Канешне ж, пачатак вясны нязменна асацыюецца з 8 сакавіка, святам усіх жанчын. А ў год беларускай жанчыны яно набывае асаблівы сэнс. Ва ўсіх кутках нашай краіны з гэтай нагоды пройдуць тэматычныя выставы, імпрэзы і канцэрты, да якіх ужо зараз ідзе актыўная падрыхтоўка. А некаторыя з іх ужо прэзентавалі. Так, у Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі на гэтым тыдні разгарнулася экспазіцыя, створаная сумесна з Беларускім саюзам дызайнераў. Праект, які атрымаў назву «Жаночая прастора», аб'яднаў розныя віды мастацтва. Жывапісы, графіку, аўтарскі тэкстыль і кераміку, дызайнерскае адзенне і фларыстычныя кампазіцыі, фотаграфію і скульптуру. Происходит некий диалог между разными видами искусства. Это и флористические композиции Ольги Гайдукевич, там как фотокомпозиции из живых цветов, так и платья из засушенных цветов, вот платья балерины. Конечно, это вызывает восторг всех посетителей. Любімыя хіты, шчырыя прызнанні ў каханні. Вялікі святочны канцэрт рыхтуе да міжнароднага жаночага дня заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Александр Саладуха. 8 сакавіка сцэна палаца спорту стане прасторай цёплых эмоцый, ностальгіі і сапраўднага вясновага настрою. А сёння спаўняецца 39 год, як зорка айчыннага шоу-бізнесу дорыць гледачам цяпло душы і пазітыў. Спявак памятае кожнае сваё выступленне і кожным разам з нецярпеннем чакае новай сустрэчы са сваімі прыхільнікамі.
пра любімых жанчын, сюрпрызы святочнай праграмы, а таксама артыстаў, што далучацца ў гэты дзень да віншавання ў беларусак у наступнай размове. Александр Солодухов, приветствую в студии. 1 марта. Да, 1 марта этого 2026 года. У меня грандиозная дата. 39 лет работы на профессиональной сцене. Да, вот такая дата. Следующий год, 27-й юбилейный, да. А как вы оправдываете себе вот это сочетание цифр? Потому что, это же вроде не круглая дата. Оно красивое. 3 умножить на 3 – 9. Очередная какая-то творческая задача перед самим собой. Большая площадка. У меня грандиозный сольник 8 марта, в лучший день в году. Дворец спорта, город Минск, в 19:00, 3000 посадочных мест. Концерт называется «Играй, музыкант». Верю, что будет аншлаг обязательно. У меня будет 4 выхода, 4 костюма. Будут гости: Светлана Агарвал, Тимур Пряхин, Юра Ващук, он же Тео, и Ольга Рыжикова. И Настя Кравченко, спецгость. По Минску билборды, экраны. Идет очень серьезная подготовка. Режиссер концерта Рома Ковалев, он же балетмейстер, его балет. Тот балет, который на факторе молодежном работает и на нашем факторе 60+. Да, много событий, много заказов, концертов, съемок и так далее. А вот перечислили большое количество гостей, которые примут участие в этом концерте. Такая молодежь, собственно, на сцене, для которых вы, безусловно, мэтр, на творчестве которого они выросли. А что могут взять вот молодые артисты у Александра Солодухи? Какой опыт, мастерство себе на заметку, чтобы на сцене так долго, так успешно? Вот это в первую очередь, да, чтобы продержаться, дай бог, 40 лет, быть на плаву, на вершине. Хорошие все ребята, и Света, я у нее снимался в клипе «Парфюмер» в главной роли, и Тимур Пряхин со мной катает по стране, вот уже 2-й тур. Мы откатали 23-24 год, 124 города, 124 концерта по Белоруссии. А 15-й альбом «Играй, музыкант», в том 25-м мы откатали 50 городов. В этом году продолжим. Но сейчас заглавный, повторяю, концерт – это, конечно же, я его называю «Концерт века». Причем инициаторы «Дворец спорта». Им в этом году 60 лет. Они меня в том году, когда снималась «Песня года Беларуси», поймали на служебном входе и сказали: нам в следующем году 60, мы хотим, чтобы вы дали сольник. Я говорю, если буду делать, то только лучший день в году, 8 марта. И угадал, потому что глава государства, президент Александр Григорьевич, в конце 25-го года утверждает 26-й год годом белорусской женщины. Вывод, я думаю, понятен. Работать и еще раз работать, не покладая рук. Такое количество концертов, такое количество альбомов, песен. Пишется уже 16-я пластинка. Диск будет называться «Жить без песен нельзя». Дай бог, выйдет в следующем году. 40-летие, повторяю, на сцене. И уже запланирован, я анонсирую, грандиозный сольник на Октябрьской площади в июне 27-го. Да, концерт будет называться «Антоныч представляет». Я и одна молодежь. Дали подтверждение уже Дим Димыч, Влад Кобяков, Настя Кравченко. На них придут школьники и студенты. То есть это мы про 27-й год. В 27-м, да, Антоныч представляет, Октябрьская площадь. А на Сашу Солодуху придут на Чужую Милую, на Виноград, да, мои поклонники. Так, а как вот за это время, практически 2 года еще, 1,5, с учетом того, что это лето, а может быть какое-то другое, более оригинальное название, а вы уже заявляете так уверенно, да, Антоныч потому что в нашем дуэте с Настей Кравченко, который порвал все соцсети летом 24 года, там есть фраза, они ее придумали: «Антоныч, тебе меня не догнать». Помните, да, Настя поет? Да. Я думаю, вот и название. Антоныч представляет. На подобные коллаборации вы сразу соглашаетесь? Да, я иду с удовольствием и с радостью. То есть такой смелый. Хотя здесь я долго сопротивлялся, когда Сережа Минский, продюсер Насти, предложил мне, потому что я говорю, как на одной ноте, на одном аккорде. Он говорит: Александр Антонович, будет выстрел, послушайтесь меня. И я его послушался. И выстрел был. Я говорю, дайте мне что-нибудь типа Винограда, типа Ромашек. Чтобы мелодия. Мелодичное, да. Конечно. Он говорит, это будет следующий дуэт. Вот я его жду. А как понять, что песня действительно достойна вашего репертуара и действительно будет принята слушателям? У меня-то я знаю, когда попадают 3 компонента в десятку. Слова, мелодия и гармония. Да? «Чужая милая», «Зеленые глаза», «Виноград», «Калина», «Мы будем вместе».
Но вот здесь такой нестандартный ход, именно молодежный стиль. И вот они решили соединить Настю Кравченко с Сашей Солодухой. И выстрел произошел. Часам вясна пачынаецца не з календара, а з усмешкі, знаёмай з дзяцінства. З гарэзнага погляду, з веры ў каханне і з той самай фразы, якая даўно стала крылатай. Гісторыя, якая заваявала сэрцы мільёнаў гледачоў на экране, набывае новае дыханне на сцэне. Да 8 сакавіка Беларускі дзяржаўны акадэмічны музычны тэатр рыхтуе мюзікл па легендарным фільме «Дзяўчаты». Любімыя героі, музыка і рамантыка паўночнай будоўлі. Усё гэта загучыць па-новаму, захаваўшы цеплыню і атмасферу арыгінала. Як нараджаецца сцэнічная версія народнай гісторыі пра характар мары і кахання, даведалася наша карэспандэнт Лизавета Лапіна. Я бы на месте правительства всем, кто заочно учится, ордена давала. Гэта ж якую сілу волі трэба мець. Ніхто над ёй не стаіць, а яна займаецца і займаецца. Казала галоўная гераіня камедыйнага фільма «Дзяўчаты» Тося Кісліцына. Бесперапынна займаюцца падрыхтоўкай да хуткай прэм'еры аднайменнага мюзікла і артысты музычнага тэатра. Мы завіталі сюды, каб разгадаць таямніцы новай сцэнічнай інтэрпрэтацыі. Вясёлыя спевы, танцы, драматычная лінія і актыўны камедыйны сюжэт. Здаецца, ідэйны і эмацыйны змест фільма «Дзяўчаты» гарманічна кладзецца на жанр мюзікла, які для адлюстравання савецкай гісторыі быў абраны рэжысёрам-пастаноўшчыкам Мікалаем Андросавым. Раней майстар ужо прадстаўляў на сцэне музычнага тэатра спектаклі ў гэтым жанры. У новым жа мюзікле ён акцэнтаваў увагу на пасляваенным часе, які аб'ядноўваў людзей. У нас заняты и хор в полном составе, и балет мюзикловый, театр в полном составе, много персонажей. Конечно, все это очень сложно соединить в единое целое. Вот. Но мы работаем увлеченно, потому что всем, безусловно, всем артистам и постановочной группе нравится фильм «Девчата». Адным з крытэрыяў стаў падбор падобных да персонажаў твора артыстаў тэатра, да якіх мастацкім кіраўніком і рэжысёрам ставяцца сур'ёзныя патрабаванні. Прежде требование режиссера ничего не наигрывать. Играть свободно, ну, конечно, свою линию держать. Если уже продумала образ, значит, это сделать надо. И как ходишь, и где спотыкаешься, и где, так сказать, злая, где рассерженная, где подавленная, где радостная. У адрозненне ад фільма мюзікл прадугледжвае большую колькасць песень, што выконваюцца на працягу ўсяго спектакля. Тут яны прадстаўляюць новае прачытанне гісторыі з выкарыстаннем рок-н-рольных матываў, характэрных для музыкі 1960-х гадоў. Музыку к этому спектаклю написал современный российский композитор Егор Шашин, поэтому там будет музыка, она, конечно, стилизованная и под время, когда происходит действие. Вот, то есть он старался написать музыку, вдохнуть в нее, так сказать, вот это настроение вот той советской эпохи, вот, когда вот происходил сюжет. Па даручэнні галоўнага дырыжора Ягор Шашын напісаў кампазіцыі, якія зрушваюць акцэнты на ўнутраны свет і стан герояў. Напрыклад, адным з цікавых і адначасова спрэчных персанажаў выступае Анфіса. Яна па-рознаму адлюстравана ў аповесці Барыса Беднага «Дзяўчаты» і ўзнятым па ёй фільме. С течением времени, когда ты подрастаешь, когда ты в жизни много переживаешь, понимаешь и видишь, тебе уже не кажется эта роль такой и отрицательной, скажем так. Ну, ее уверенность в себе, ее уверенность в своей красоте. Ну, мне кажется, что вот в настоящее время, в современном мире, это даже не недостаток, как это был там, в ту эпоху. А головной убор, между прочим, так не носят. Як і ў фільме, у пастаноўцы прадугледжаны свае стандарты прыгажосці, свае мода і стыль. І касцюмерам удалося перадаць атмасферу савецкага часу праз адлюстраванне добра знаёмых вобразаў любімых герояў. Аднак гэта незвычайны зварот да савецкай моды, а яе інтэрпрэтацыя, перакладанне традыцый прыгажосці мінулага стагоддзя на новыя погляды і свежае бачанне на стары стыль. Мы уже находимся на том стадии, на том витке моды, да, когда мода вновь вернулась. И поэтому, в принципе, я думаю, наши зрители увидят на сегодняшний момент вот те фасоны, которые, в принципе, мы видели тогда в фильме. Только в фильме мы понимаем, что он был черно-белый, да, в нем было мало цвета. А у нас это будет цветно и ярко.
Прэм'ера рамантычнай камедыі ў тэатральнай інтэрпрэтацыі адбудзецца 6 сакавіка. Мюзікл «Дзяўчаты» рыхтуе для гледачоў шмат сюрпрызаў, якія каманда музычнага тэатра раскрые ўжо падчас першых паказаў. Сачыць за імі, як і на гэтым культурным тыдні, працягнуць Лізавета Лапіна і Вераніка Ткаченка. Мы рады былі пазнаёміць вас з самымі актуальнымі выставамі, канцэртамі і юбілеямі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, і мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.